Што дзіўнага ў апошнім інтэрв'ю удавы Уладзіміра Макея, каго і чым палохае Лукашенка, і як школьны падручнік перамог сумна вядомых сясцёр Груздзевых. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Днямі свой юбілей адсвяткавала Вера Палякова, актрыса, тэлевядучая і ўдава міністра замежных спраў Уладзіміра Макея. Ёй споўнілася 45 гадоў, і з гэтай нагоды Палякова дала інтэрв'ю парталу «Блізкабай». І вось што звяртае на сябе ўвагу ў яе словах. Цяпер Палякова грае Маргарыту ў спектаклі па рамане Булгакова, і ў інтэрв'ю яна кажа, што гэтая пастаноўка яе споведь і даніна мужу. Таксама Палякова згадала, што шмат рэжысёраў называюць яе Васай Жалязновай, і цяпер яна сама нават думае паставіць спектакль па гэтай трагедыі Горкага. Але заўважым вось што. Калі сама Палякова ўспрымае сябе Маргарытай, то майстар, атрымліваецца, гэта яе муж. Але ж майстар у кнізе Булгакова гэта чалавек, якога фактычна зацкавалі і закатавалі калегі, і які ў выніку атрымаў спакой толькі дзякуючы дапамозе Воланда, то бок д'ябла. Але з п'есай пра Васу Жалязнову яшчэ цікавей. У ёй апісваецца жыццё багатай жанчыны. Ёй 42, а мужу 60, калі што ў Паляковай і Макея розніца была ў 20 гадоў. Але ж у п'есе муж, капітан Жалязноў, гэта слабы чалавек, які ідзе на повадзе ў сваіх заганаў. Сям'ёй і справамі кіруе яго жонка, Васа. У выніку капітана Жалязнова ловіць у бардэлі. Сям'і пагражае ганьба, і Васа фактычна штурхае яго на самагубства, каб пазбегнуць суда і розгаласу. Улічваючы, што па адной з версій Макей мог скончыць жыццё самагубствам, такія заявы яго удавы трошкі здзіўляюць. Не будзем разводзіць канспіралогію. Канешне, магчыма, што Палякова нічога такога не мела на ўвазе, але ж глядзяцца яе словы, мякка кажучы, неадназначна. Сёння Лукашенка выступіў перад дзецьмі, прыгажунямі і ветэранамі. У палацы Незалежнасці прайшла яго сустрэча, куды прывялі даволі разнастайную публіку. Там былі дзеці-піянеры і актывісты БРСМ, ужо немаладыя ветэраны савецкага камсамольскага руху, а таксама фіналісткі конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь». Адпаведна, і сам Лукашенка нагаварыў ім пра ўсё на свеце. Ён з гонарам прызнаў, што журналісты яго пула гэта не рэпарцёры, а прапагандысты і агітатары. Пахваліў савецкі камсамол і свой БРСМ, парэкламаваў вясковае жыццё і працу ў сельскай гаспадарцы. Даў Лукашенка зразумець і пра свой густ. Яго палац Незалежнасці звонку нагадвае лядовы палац у Туркменістане, а ўнутры нашпігаваны золатам у стылі дорага-багата. Але ж сам Лукашенка лічыць, што гэты будынак у стылі хай-тэк, і прызнаецца, ён сам бы хацеў будаваць па-іншаму. Цытата: «Не настолькі сучасна, але ж, маўляў, даверыўся архітэктарам». Тут адзначым, што, гледзячы на той палац, страшна ўявіць, што б атрымалася, калі б Лукашенка такі цалкам рэалізаваў свае пажаданні. Ну і не абышлося без страшылак. Лукашенка зноў загаварыў пра 20-й год і выдаў ужо новую версію, яшчэ больш дзікую, чым мінулая. Маўляў, у 20-м годзе ў Беларусь ужо гатовыя былі ўступіць войскі НАТО, і ў такім выпадку, запэўнівае Лукашенка, адбылося б іх прамое сутыкненне з расійскімі войскамі і ядзерная вайна. Акрамя таго, Лукашенка паабяцаў моладзі цяжкія часы. Гэта падобна ўжо становіцца ў яго нейкай традыцыі – абяцаць цяжкія часы сваім суразмоўцам. Цяпер ён патлумачыў сумныя прагнозы так, маўляў, развіваюцца нейрасеткі і будзе шмат фэйкаў у інфармацыйнай прасторы. Але дададзім ад сябе, што галоўная крыніца фэйкаў усім добра вядомая, але, як той казаў, не будзем паказваць пальцам. Элітныя кватэры на касцях. У Брэсце пачнуць будоўлю на месцы масавага пахавання. У 19-м годзе ў цэнтры горада пачалася будоўля, але падчас раскопак знайшлі парэшткі 1200 чалавек. Гэта былі людзі, расстраляныя ў габрэйскім гета падчас Другой сусветнай вайны. Тады грамадскі рэзананс спыніў будоўлю, а брэсцкія ўлады паабяцалі, што на месцы страшных знаходак дамы будаваць не будуць, а разаб'юць сквер. Цяпер, калі шум сціх, рашэнне змянілі, і на месцы пахаванняў пабудуюць элітны жылы комплекс. Працы пачнуцца ўжо ў наступным годзе. Прычым такога рашэння можна было чакаць. Надта ўжо добрае месца. Гэта самы цэнтр горада, і кватэры там будуць прадавацца за вельмі вялікія грошы. Калі, канешне, пакупнік не супраць жыць на месцы масавага пахавання, альбо зусім побач з ім. Цікава таксама, што робіцца гэта на фоне паказальнай кампаніі ўладаў і сілавікоў пра генацыд беларускага народа ў Другой сусветнай. Генацыд генацыдам, а грошы трэба.
Увага! Дапамога патрэбная сёстрам Груздзевым. Гэта не вучэбная трывога. Адну з лукашэнкаўскіх прыхільніц паставіў у тупік падручнік па беларускай мове для 5 класа. У заданні трэба было знайсці галоўныя і залежныя словы ў вершы Рыгора Барадуліна. Тут спадарня Груздзева трошки забуксавала. Друзья, домашнее задание для 5 класса. Видите стишок? У тужакрылые чароды собраўся вырай малады, ад развітальнай песні шчырай, тужліве робіцца ў палях, ляціць у вырай новы вырай, каб паўтарыць адвечны шлях. Вы пішце з верша словазлучэнні, якія адпавядаюць наступным схемам. Якое, ну, видите, приметник, назовник, потом что, який приметник плюс назовник, дееслов. Я ничего не понимаю. Вообще. Праўда, з заданнем спадарня Груздзева справілася, але калі вы думаеце, што яна разабралася, то не. Правільныя адказы Груздзева проста нагугліла. Набліжаюцца халады, а гэта значыць, што нас чакае і сезон захворванняў, прычым нікуды не падзеўся і каронавірус. Але калі вы хочаце цяпер зрабіць сабе прышчэпку ад кароны, то варта добра падумаць якую, бо расійскі спутнік V, які актыўна выкарыстоўваюць у нашых паліклініках, не ратуе ад апошніх штамаў ковіда. Пра такую праблему паведаміў акадэмік Александр Гінзбург, кіраўнік расійскага цэнтра імя Гамалеі, дзе і быў распрацаваны спутнік. Па словах Гінзбурга, ужо летам, калі з'явіўся штам Омикрон, эффектыўнасць спутніка упала аж у 8 разоў. Цяпер жа распаўсюджваецца новы штам ковіда пад назвай Кракен, і ад яго расійская вакцына не дапамагае ўжо зусім. Праца над абнаўленнем вакцыны ідзе, але новы спутнік будзе дасяжны толькі ў сакавіку наступнага года. Цікава таксама, што якраз зараз беларускую вакцыну ад кароны мусяць тэсціраваць на добраахвотніках. Калі ўсё будзе добра, то ў паліклінікі яна паступіць таксама ў наступным годзе. Але наколькі яна будзе адпавядаць тагачасным мутацыям віруса, гэта пытанне, адказу на якое няма. Ну і напрыканцы трохі камічны факт. Галоўны санітарны ўрач Беларусі Александр Тарасенко пахваліўся, што сёлета зрабіў сабе аж 5-ю прышчэпку ад кароны. Маўляў, яму трэба, бо ён як доктар у групе рызыкі. Праўда, усе вакцыны гэта той самы спутнік V. Тут ставіць пад сумнеў прафесійныя якасці доктара мы не будзем, але шчыра пажадаем моцнага здароўя. Арыну Сабаленку выразалі. Славутая амерыканская тэнісістка Сірена Уільямс выклала на сваёй старонцы ў інстаграме фатаграфію, але, як высветлілася, не цалкам. На фотаздымку амерыканкі не хапае першай ракеткі свету беларускай Арыны Сабаленкі, якая стаяла з краю. Поўнае фота з подпісам «Што за ноч» беларуская тэнісістка выклала на сваёй старонцы. Чаму Уільямс вырашыла пазбавіцца ад Сабаленкі, невядома. Магчыма, проста зайздросціць? Беларуса падазраюць у крымскай дыверсіі. У верасні ў Севастополі выбухнуў аўтамабіль расійскага вайскоўца. Сам ён не пацярпеў, але цяпер жа сілавікі затрымалі падазраванага. Гэта нехта Вячаслаў Пескунов. Як пішуць расійскія медыя, ён грамадзянін Беларусі. Дэталяў пакуль няшмат. Пескунову 61 год. Ён зарэгістраваны ў Чэхіі, але жыў у Севастополі. Пры вобшуках у яго знайшлі схованку, дзе быў электрадэтанатар, 2 кілаграмы гексагену, пісталет-кулямёт і 138 патронаў. Цяпер Пескунову пагражае крыміналка за замах на забойства. Мы спрабуем высветліць больш падрабязнасцяў пра гэтую гісторыю і асобу затрыманага беларуса. Беларускія чыноўнікі патлумачылі, чаму падымаюць падаткі для прадпрымальнікаў. Аказваецца, гэта такая матывацыя. Па словах намесніка старшыні Савета Рэспублікі Бельскага, бізнесу трэба даць імпульс. І феерычная цытата. Многія захраслі ў сваім развіцці, прытупілі рынкавую злосць дасягаць новых вышынь. Змены адродзяць цікавасць да руху, і мы атрымаем рывок у бізнесе. Вось такая логіка. Гомельскі школьнік перамог расійскіх знаўцаў. Дарэчы, можаце праверыць і свае веды. На перадачы «Што, дзе, калі» прагучала пытанне ад беларускага хлопца Мікіты Раманова. У гульцам паказалі карціну паненкі сярод статка кароў і спыталіся. На гэтай карціне Іллі Рэпіна, напісанай у 1896 годзе пад Віцебскам, намаляваныя 3 гарадскія дзяўчыны ў прыбраных сукенках. Яны сёстры. Іх бацька ў канцы 19 стагоддзя так захапіўся сельскай гаспадаркай, што нават складаў табліцы сяўбазвароту. А ў яго валоданні знаходзілася 75 гектараў зямлі, 45 гектараў лесу і 40 галоў жывёлы. Хто бацька гэтых дзяўчат? Знаўцы вырашылі, што гэта хімік Дзмітрый Мензялееў. І памыліліся.
Калі хочаце паспрабаваць адказаць самастойна, то пастаўце відэа на паўзу на хвілінку. А правільны адказ такі: бацька дзяўчат — гэта аўтар карціны мастак Ілля Рэпін. У выніку на пытанні гомельскі школьнік выйграў неблагія грошы — 100 000 расійскіх рублёў. Па сённяшнім курсе гэта прыкладна $1000. Як называются беларускія вёскі? Чыноўнікі падзяліліся статыстыкай. Аказваецца, самая папулярная назва для вёскі ў Беларусі — гэта новасёлкі. Такіх аж 111 штук па ўсёй краіне. Таксама ёсць 74 слабады, 63 забалаця і 61 каменка. Па 55 вёсак з назвамі Залесья і Зарэчча. Самая доўгая назва ў вёскі Стараганцавіцкая слабада. Самыя кароткія назвы ў хутара Ор і вёсачак Шо і Я. Прыгожа, але самае важнае ў гэтай навіне ўсё ж іншае. Па гэтых жа даных апошнія 5 гадоў у Беларусі не з'яўляецца новых аграгарадкоў. Гэта яшчэ адно сведчанне ціхага вымірання беларускіх вёсак, бо старыкоў там становіцца ўсё менш, а нешматлікую моладзь утрымаць вельмі цяжка. Нагадаем, што па афіцыйных звестках Белстата толькі за апошнія 2 гады вясковае насельніцтва скарацілася на 70 000 чалавек. Агулам жа у вёсках, сёлах і аграгарадках жыве каля 2 мільёнаў беларусаў, а гэта толькі 22% насельніцтва. Усе астатнія 78% жыхары гарадоў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.